W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Podczas сьогоднішньої святої мши молюся за Кушнір Ірину, 6 років по смерті, прошу, щоб добрий милосердний Пан пробачив їй провини і прийняв всю вольність з воскресним Христом Паном. Прославляйте Бога, прославляйся земля, спевай песню имени Ягоному, отдавай Ему належную пошану. Аллилуйя. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую оглябу. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я верный, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наш. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі спокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне Единородный,
осяни грехи свету. Змилуйся над нами, яки вяреш на сяни грехи свету. Прими моление наше, яки сядешь право ручайся, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале, Богайся. Аминь. Молимся. Боже, нехай Твой народ за все и тешится обновленной молодостью духа, как радуючи теперь вертанию хвалы Твоего усыновления, с певной надеей чекал дня Своего воскрешения, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи, владарь едности Духа Святого, Бог разуче веки вечные. Аминь. Читание книги Дел апостолов. В день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил мощным голосом до их: «Мужи юдейские, выслухайте это слово. Иисус Назарету был мужем, якого Бог показал вам у силе, судах и знаках, что Бог учинил праз Его сярод вас, як и сами ведаете. Визначена воля и пробачення Божие видало Его, а вы, укрыжававши руками безбожных, забили Его. Але Бог воскресил Его, вызволивши от муков смерти, бо немагчыма было, каб яна трымала Его. Давид же говорить про Его: «Я заўсёды меў Пана перед собою, бо Ён праваруч мяне, каб я не похиснуўся. Таму усцешло сердце мое, и узрадовался язык мой, и тело мое будет спочивать в надее. Бо не покинешь души моей под хлани, не даси святому Твоему убачить тление. Ты дал мне познать дороги життя. Ты наполнишь меня радостью перед обличием Твоим. Мужи и браты, дозвольте мне сказать вам открыто про патріарха Давида, який помер і похований, і могила ягоная знаходиться сярод нас по сённяшні день. Будучи ж пророком и ведаючи, что Бог присягнул ему посадить на ягоном троне потомка его. И он предбачил и казал про воскресение Христа, что не засталась душа его от хлани, и тело ягоное не убачило тления. Гэтага Езуса воскресил Бог, чему все мы сведки. Вось узнесены правицу Бога и отрымавши от Отца обетование Духа Святого, и Он выявил тое, что вы бачите и чуете. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Дорогу життя не покажеш опальне. Ти дорогу життя не покажеш опальне. Захорони, Боже, он Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан. Там частка спадщини моя, пекельника моего. Ён весною приймаєш. Ти дорогу життя не покажеш опальне. Благослови Пана, який дав мені розум, бо й ночі глушить мене, маю серця. Пан за
високі перед моїми очима. Бо ён праваруч мяне, я не похитнуся. Ти дорогу життя не покажеш, о Пане. Там радуется мое сердце и веселится душа. И тело мое будет спочивать беспечно. Бо не покинешь души мою лаками, и не даси святому твоему убачить тление. Ти дорогу життя не покажеш, о Пане. Ты дорогу життя не покажешь, полнота радости перед тобою. Ты вечно едешь праворуч терпеть. Ти дорогу життя не покажеш, о Пане. Читайте першого послания святого апостола Петра. Вы милованы, коли вы называете айцом того, кто без продузятости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводите час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленным серебром и золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам айцами, а не коштовною кров'ю Христа, як бездоганного і чистого ягняті. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы дзеля вас, што вы паверылі праз яго ў Бога, які воскрасіў яго з мёртвых і атарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Луки. Вось двое учняў Езуса ішлі ў вёску званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадіях ад Єрусалем, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся, ды ішоў з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце між сабою?» Яны спыніліся, поўныя смутку, адказваючы. Адзін з іх па імені Клеопа сказаў яму: «Ты, напэўна, адзін, хто жыве ў Єрусалімі, не ведае, што ў гэтыя дні там сталася?» І спытаўся ў іх: «Што?» Яны сказалі яму тое, што сталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам магутным у ўчынках і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першы святары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-ці дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвіту каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёла, які з'явіўся ім, і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцы, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта
каб увайсці ў сваю славу, і пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І набліжаліся яны да вёскі, куды ішлі. І ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойлівалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго, але ён стаў нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». Яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Толькі евангеліста Лука описывае ситуацию праз падарож двух вучняў, якія ішлі з Єрусалима до Эмаус. Мы знаем тут только имена одного из вучняў. Вучні — гэта не апостолы. Вот тут мы пачулі Клеофас, такого апостола, калі мы ведаем імёны 12 апостолаў, не было. Это вучні, якія неустанна былі пры Ісусе Христе і слухали, і бачили ягоныя знакі, і цуды, і так само прислухоўваліся словам, якія ён там прамаўляў, і нават не толькі калі да апостолаў, але так само і калі да ўсіх. Чаму мы не знаем імені другога вучня? Што гэта за вучань? У гэтым вучні знаходжуся я, можаш быць ты, можа хто-небудзь з вас быць. У гэтай дарозе з Єрусалем. Што адбылося ў Єрусалеме? Узнёслая падзея. Гэта узнёслая падзея, чаму? Бо там выканалася права і прарокі. Чылі адбылося адкупленне людскасці. Але гэтыя вучні, якія чулі Божае Слово, якія былі побач з Ісусом Христом, не распазналі гэтым знаку. Так чаму яны ідуць з Єрусалема? Чакаюць ад месца святых. Ідуць у некуда. Эмаус означае, што дзесьці адыходзіць ад веры. Єрусалим — это костел, это вера. Эмаус — это город, там, где нема веры. Там еще ничего не здарылася, ничего не адбылося. І гэтыя вучні ім на руку, па-першае, чаму? Бо можна сказаць, яны, можа, зразумелі, што калі Jesús Христос, яго нема ў гробе, ён з мёртвых паўстаў, а адбылася мука і смерць, укрыжавання, гэтая дарога да веры, яна вельмі цяжкая. Бо тут ідзе пра што? Праз крыж. А горыч крыжа цярпення нам бы не хацелася цярпець. Давай мы з гэтага Єрусалем пойдзем лепей куда-нибудь в другое место. Па-першае. Па-другое, яны таксама адходзяць ад веры. Чаму? Бо не могуць зразумець. Бо вы самі сказалі: а мы чакалі і спадзяваліся, што Jesús Христос — гэта той, хто дасць нам збаўленне, выканае тое, чаго мы спадзяваліся ад яго. Мы неаднакратно спадзяемся ад Бога, што он выканае нашыя просьбы, якія мы там камаем. Мы прыходзім, але не выконваем. І хтось сказаў: не выслухоўвай мяне, і я адхожу ад Бога. Я адхожу з гэтага Єрусаліма, адхожу ад касцёла, іду ў сваю напрамку, іду там, дзе, можа, сапраўды буду жыць сам для сябе. Але калі паглядзім у сённяшняй Євангеліі, праяўляецца штосьці, на што трэба і варта звярнуць нашу увагу. А гэтая увага — гэта 4 пункты, якія Jesús Христос, можна сказаць, распісвае ў Евангеліі. Па-першае, калі адышлі гэтыя вучні ў дарозе, ёсць першы пункт, гэта ёсць тое, што да іх прыходзіць Jesús Христос. Ён ідзе з імі по руку. І што? І слухае іх. Гэта першы пункт. Jesús Христос заўжды ёсць побач з намі. Ён ідзе з намі і слухае.
Мимо того, что вучні йдуть і розмовляють, що вони не зрозуміли. Хтось це написав, знаєте, яка найдовжіша дорога, найдовжіший шлях. Найдовжіший шлях від розуму до серця. Нема найдовжішої. Бо каб гэтай дорогой пройсці сапраўды, трэба шмат высілку, шмат перадалець розных цяжкасцяў і маю мудрасць, якая дзесьці мне ў голову літае. І гэтыя апостолы гэтай дарогай ідуць. Вучні, грамадская ласка. Яны не могуць дайсці да сэрца, не могуць зразумець тое, што адбылося. Але паглядзім, Jesús Христос ідзе з імі і прыслухоўваецца таму, што там адбываецца. А мог бы адразу пайсці ў слова: вы што, не разумеете гэтага? Я туда к вам зараз покажу, сохранить, я и на чем буду мать. Нет. Бог так не поступает. Бо Бог християнов является Богом свободы. И Он будет прислуховываться каждому нашей свободе. Не будет порушать нашей свободы. Не будет нам накидать своей воли, как наш чистый отец дать. Нет. И Он дает каждому из нас самому, как мы могли распознать эту дорогу нашего життя. Чи ми будемо справді йти відважно в этом напрямку, який ми постановили відходити від віри, як, наприклад, гэтыя вучні. Бо гэта першая із дорог, якая помогла їм вернуться. Каб яны былі абыякавыя на ту ситуацию. Яны бы осталіся ў Єрусалім, може, заняліся бы якой-нибудь працай, яны не будуть це зрозуміти. І уцякають у якоїсь места, ідучи по дорозі, яшчэ праз гэта розважають. Мы вельмі часто разважаем, чему Пане Бог так в ситуации решил, а Бог нам не отказывает. Бог нам не дает отказа, а мы дорогуемся, начинаем домиловаться. Неразумение, может, начинаем откидать Бога, начинаем откидать молитву, начинаем откидать сакраменты, перестаем приступать до сакраментов споведи, до покаяния, до сакраментов Евхаристии. Не приходим до костела, а мы не можем зразуметь этого Бога. Поверьте, что это ученик, а это является первым кроком, когда идти до Бога, как его познать. Бо Он с нами, Он и так идет, прослуховывается. И задает нам по другий раз питання, тое, якое в при пункте 2. Пункт 2 это Бог хочет разознать, выяснить нам, что есть. На тле чего? На тле Святого Писания. А на початок питання, что там здарится? Я завжди себе задаю питання, коли до мене приходить чоловік і говорить: я хочу вийти з костюла, чи я задаю таке питання, а що з'являється причиною? Чи я вмію вислухати того, що хоче хтось для мене хоче сказати щось? Чи в якомусь моменті свого життя не перериваю ту мову? Бо Бог вислуховує до кінця. Він хоче зрозуміти, що є у твоєму серці, що є у твоєму помненні. Чого ти чекаєш від життя? Бог є такий. І він потім, коли ми це скажемо, то Він розпочне нам тлумачить. Тлумачить як? Так сьогодні скаже: о, ви нерозумні. Ви що, не ведаєте, що треба було витерпіти? Тлумачить Святое Писання. Коли так поглядіти докладно, навіть розпочинаючи від фази звістування Найсвятейшої Панні Марії, та є Юзеф там, якому, як ми чуємо, не об'являється анёл. Ні, Марії з'являється анёл. А Юзефу анёл з'являється во сне, у сон. Ми сьогодні сон можемо бачити, можемо його повірити, можемо не повірити. Та чому перше питання звучить: Юзеф вірить сну, який там убачив відносно: не бойся взять Марії жовті твої, бо тое, що народиться, буде з Духа Святого, і це буде Христос Спаситель, який дасть збавлення. Чому Юзеф це слово приймає? Тому що, брати і сестри, Юзеф докладно ведал Святое Писание. Пророки писали про это. И когда он это в сне убачил, зрозумел и сконцентрировал, поставил параллель. А вот в Святом Писании то самое. И тому Юзеф начинает верить. Бо Юзеф начинает свое життя читать относно Святого Писания. Потом, когда знаходится в Бетлееме, утекает, памятается, не в Назарет, а идут в Египет, утекает в Египет. И снова анёл во сне. И снова Юзеф припоминает слово, что написал пророк о Исаии. Озаяш, пробачте, если будет в Озии, по-белорусски. Який написал, и снова это самое слово, что с Бетлеем покличут тебе у Египет. Теперь потом, как пророк Исаия напишет: из Египту выйдет Володар, який вернется в Назарет. Из Назарету выйдет. Это все слова Юзеф разумеет. И тому он верит в это слово. И Иисус Христос в такий сам способ приблизився до учнів.
паглядзіце, не прызнаецца, але тлумачыць усіх прарокаў. І вучні яшчэ не разумеюць, бо мог бы прызнацца і набросіць сваю волю. Не, хоча, каб чалавек сам дайшоў. Мы вельмі часта стаім дзесьці, можа, задаем себе пытанне, чаму і не маем адказу. Тому што Бог ніколі не хоча парушыць нашай свабоды. Хоча, каб мы самі, дзякуючы ласцы Пана Бога, маглі зразумець, які спосаб і што праз гэтую сітуацыю, праз гэтую справу, праз гэтага чалавека ён хоча прамовіць для мяне. Каб я сам мог гэта зразумець. Гэта і ёсць разазнаць, распазнаць. Иисус Христос приходит, каб выясніць і такое пытанне, чи я, калі маю якісь пытанні, чи я шукаю адказу ў Святым Пісанні. Бо тут таке ёсць сваё жыццё прапісана. Там нічога новага нема, што адбываецца сёння у тваім жыцці, нічога нема. Там усё ёсць запісана ўжо. Толькі я, чи я захачу распазнаць гэта, адчытаць. І там ёсць адказ, в які спосаб выйсці з той альбо з другой сітуацыі, якая сёння дзесьці мне так моцна турбуе ў маім сэрцы. Але гэта трэба, вядома, прачытаць, трэба задумацца, трэба сканцэнтраваць, поставіць паралель, каб зразумець. І ёсць тады трэці пункт. Паглядзіце, наблізяліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойліва кажуць, застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае. Чаму яны настайваюць? Таму што слово, якое Ісус Христос прамовіў, пачулі прарокаў, ён толькі прачытаў тое, што напісано ў Святым Пісанні. Оно так моцна распаліла іхняе сэрца, і яны ў бляску гэтага слова распазнаюць сваю жыццёвасць. Але тут яшчэ Ісус Христос не прызнаецца, як мы бачым, не прызнаецца. Яны таксама яго не распазнаюць. Бо Бог так дзейнічае, Бог так паволі дзейнічае. Гэта што трэба апосталы, альбо вучні гэтыя хочуць пайсці у адносіны, блізкія адносіны з Богам. І гэтыя адносіны блізкія не толькі што яны хвілёвыя, але яны, бачыце, расцягваюцца. Ісус Христос прыйшоў, ён іх слухаў, гэта было шмат дарогі. Прайшлі 60 стадіяў, 11,5 кілометра дарогі. Нехай будзе, што ішлі 3 гадзіны. Тут написано, што ў пэўным моменце, калі пыталі Ісуса Христа, остановиліся. Можа, яны там і седзячы, Ісус Христос ім тлумачыў. В пэўным моменце паўсталі, ішлі. Дарога іх заняла 3, 4, можа 5 гадзін. Так і 11,5 кілометраў яны ішлі. Такі ход пілігрымковы, дзе часамі чалавек остановіцца, штосьці выясніць, на чымсьці задумаецца, і зноў ідзе далей, і зноў штосьці разважае. І тут таке ёсць гэта слова. І там яшчэ говорить, останься з намі. Гэтыя адносіны, мае адносіны з Богом, мае блізкія адносіны. І дапера потом, пасля гэтых блізкіх адносінаў, калі мы чытаем, і пазналі яго у ламанні хлеба. У чым? У Эўхарыстыі. Пра што гэта евангеліст Лука напісаў, як не пра сённяшні дзень кожнага з вас? У дарозе, у якой дарозе? Мы вельмі часта говорим, што калі штосьці дрэннае дзеецца, некаторыя говоряць такія ўжо больш вершы, ой, ім що трэба адправіць. Або не, трэба ім що заказаць. Ну, ты што? А толькі як мы бачым, каб гэта імша адбылася, трэба сколькі пунктаў прайсці. Спачатку нам Христос хоча быць побач з намі, хоча з намі ісці, хоча нас выслухаць, што нам баліць. Дапера потом, каб хоча нам прачытаць Слово Божие, каб мы маглі распазнаць на тле Божага Слова сваё жыццё. Затым мы самі павінны запрасіць Христа, каб ён вошел у нашыя адносіны, у нашыя блізкія адносіны з ім. І дапера пасля гэтага, калі мы запрашаем Христа, мы сёння будзем распазнаваць Христа у ламанні хлеба гэтай белай госты. Можа, ён будзе не бачны, ён знік з іх вачэй, але ён прыходзіць у гэтым хлебе да кожнага з нас, каб даць нам жыццё. І паглядзіце, калі мы пазнаем Христа, там тады падобна, як да касцёла, то мы так доўга збіраемся. Хтось сказаў, я не хачу ісці там, альбо ой, мне ўжо надоело это касцёле, але што мы збіраемся дома? Зраніц трэба ўстаць, вымалявацца, вычесацца, прыстроіцца, зрабіць эту павольны крок да касцёла, пакатуецца. А з касцёла, як мы ляцім хутка, там дагучай гэтыя нашы справы, нашы абавязкі. С одной стороны, гэта таму, што мы маем розныя абавязкі, з другой стороны, можа, каб падзяліцца гэтым, што мы пачулі, мы пазналі Христа, не пачулі, але мы бачылі Христа ў ламанні хлеба. Гэты Христос нас прымушае цяперака.
И он там не превышал, вот эта любовь, якую нам дал, она превышает нам, как исти и поделиться, что мы зустріли Христа. І почути, подивіться, хто, який спосіб других зустріли Христа. Бо ми сьогодні почули, прийшли ветхоябучники і сказали, а 11 поділилося з ними. Да, Ісус Христос з'явився Петру. Як з'явився? Так само історія Божа. Але говорить, тому що і нам так само з'явився. І розказали, в який спосіб їм з'явився. Чому? Бо до кожного з нас він приходить іначе. Не так, як я тлумачу, що не чекайте такого Христа, що він прийде до вас сьогодні двері і постучить, і задзвонить у звоночок. На Хорватку, може бути, на якусь цікаву, ні, не скаже так. Він іначе приходить, до кожного з нас іначе. Але приходить, він є побач з нами. Це наша свідомість, це, що є Бог з нами. Це нам допомагала і супроводжала нас у дорозі до святості. Просим, як ми були подобні до ветхоябучника, про якого ім'я там не написано. Они разважали в своем житии. И как памятали, что все на розум не поймем, вот эта дорога от Иерусалима до Эммауса недалекая. Так само дорога от розума до сердца недалекая. Вот то, что я ведаю, и не обов'язково, что я буду принимать это легко сердцем, которые справлены выходить по самой розум, и я не могу их принять сердцем. Але как мы памятали, что сердце оно готовое, и чекая, аж мы здесь откинем этот розум, эту правду, размёртвых повстання Пана прийняв серцем. Амінь. Всего вашего и не вашего, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, грядущий невероятный, Бога от Бога, светлого от светла, Бога сокровенного от Бога сокровенного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, разве Богу все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего спасения, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девой Марии, и стался человеком, упрежеванный от самого нас, греховским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, по Боге Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде в славе, судить живых и померных, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял про пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю в один хрост для отпущения грехов, и шагаю в воскрешение померных и життя вечного в будущем свете. Поєднання з нашим воскреслим Паном, який прагне одарити спокоєм своїх вірних і всіх, хто шукає правди, узнесем до Бога нашої молитви, за святий Костел, как он обещал всем людям радостную новину о избавлении. Тебя прощаем. Выслухай нас, Пане. За христианских миссионеров, как Божие Слово и верное обещает, помогало людям познать соправдного Бога, Тебя прощаем. Выслухай нас, Пане. За тих, хто служить у войску, как они не соромились вызнавать свою веру, Тебя прощаем. Выслухай нас, Пане. За наших близких померлых, позабыли способ пушных Ирина, отшедшая до смерти, как добрый и милосердный Пан, пробачил ее провины и принял всю вольность с воскресшим Христом, Тебя прощаем. Выслухай нас, Пане. За нас, тут присутных, как удел таємниці Святої Інши, поглибляв нашою вірою, мацовував наше християнське свідчення, Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Отче, Ты навеки з'єднав нас у своей любові ученика, хвала у воскрешення Твоего Сына, да помогла нам открыть коштовность крыжовой ахвяры праз Христа, Пана нашего. Аминь. Это мое сердце,
знакомая, одиная. Все мое житье и теперь готов на застой. Это мое сердце погоди, ты любовь моя одиная. Молитесь, как мою и вашу я взгляну, не убокайте все могутные. Нехай Пан Бог примя вяру с рук твоих, на прославление и хвалу имя своего, от Отца на користь нам и всему костелу святому. Panie nasz Boże, Ty prosím dariť svetku i kostela, Jakovu Ty podaroval великую и великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, через Христа Пана нашего. Аминь. Благослови И с духом твоим укору сердце. Подякуем Пану Богу нашему, Он это исправляемо. за правды Бога это и справедливо, слушно и славовенно, как мы Тебе, Пане, завсёды слави, а особливо в этот час больше урочисто звещали Твою хвалу. Коли Христос был оклярованный, як нашая Пасха, боем соправная ягнё, и Он взял враги свету и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житье раз свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа. А хоры ангелов разом с усими святыми śpiewają Tobie hymn chwały, niespłynna usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышиях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышиях. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynica wszelakej świętości, a mu jedności z усім Kościołem w pierwszy dzień dnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и послал на апостолов и Святого, przez Христа просим Ciebie всемогутный Боже. Освети эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Вярите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każuczy: «Wierzycie i picie z jego все, bo это есть kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zawietu, jaka ja za was i za mnogich budę prolita, dziela odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moich panach».
великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престолования. Wspominając śmierć i zmęczenie powstania Twojego Syna, akceruję Tebe, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Ciebie, капущих нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Święty собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiejny po всем świecie, udoskonale Go любови, razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym Józefem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешение, про Ирену и про всех, кто власти Твоей отошел с этого свету, и дозволь им уважить святого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житии вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном Павлом II, благословенным księdzом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, якие спрат веку подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом Ему Христе, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, вся пошана и хвала, разученияки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и не съявляемся на духовной вдячности, и смеемся сказать: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкавость упокою дни наши. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы у всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прииска Бога нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений я покликаний я на вечеру ягодою. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Песни радостно спевайте, поющие для совести. У воскресла над панами, и он живее от разноznaний. Аллилуйя, аллилуйя, успевайте, аллилуйя. Что для Пана оркеструя, камень вера шкоды все. Не стремает злая пуля, что нам жить неси. Ищет Бога, кто старался, на даремном намогался. Аллилуйя, аллилуйя, успевайте, аллилуйя. Бог могутный, Он натуры, что творил храмы наша. Вышел в гроб, ниже муры, засироты ада. Покидала строю, не волнуя собою. Аллилуйя, аллилуйя, успевайте, аллилуйя. Иисус Христе, за избавление, да учи нас про свое воскресенье, да покорность и святый. Божий, ай хвалу Господи. Аллилуйя, аллилуйя, успевайте, аллилуйя. Аллилуйя, успевайте, аллилуйя. Ой, Иисус, Пане мой, радуя жизнь собой, Иисус, я твой завжди, теперь и навеки. Ой, Иисус, Боже мой, за души моей, сердце моим живи, теперь и навеки. Сердце моим живи, теперь и навеки. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво
Господи, народ Твой, який Ты обновил сакрамента вечного життя, и впереди его до полезного воскрешения, праз Христа Пана нашего. Аминь. 21 красовика во второк условив святого Анзельма, біскупа і доктора Костела 25-го, у суботу свято святого Марка Євангеліста. Сьогоднішня третя неділя місяця інвестиційне всіх вяри предназначені на будову, за які я щиро дякую. У середу 22 красовика свята Імша відбудеться тільки у 15:00. У вечері святої Імши не буде. 17 мая у 13:30 відбудеться урочистость першої святої комунії, а 10 мая о 12 годині відбудеться урочистость годовини першої святої комунії, а після імши так само пікнік на закінчення катехетичного года 2025-26. Так само є номер Аве Марія часопису, коли ласка берете і читайте. Дякую за ахвярование на будову святыни, супольную и индивидуальную молитву, спевую праву литургичную прибирание каплицы, категоричной зали тим, хто дежурив. Дякую усім, хто причинився до приготовлення вірбочок, а так само їх розпроважання. Ахвяри складені були в этом году на сумму 5973 рублі. Помолимся за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народження дітей, за Василису і її батькових розпит на воду хросту, за добродіїв хвіродавців нашої парафії, так само нових добродіїв будівництва санктуарії Божої милосердності, і за нас кожного доручаючи опіку Матері Божої Ужанцової Твоєї обороні остаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молитвы наши, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, содержанница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, що ви йошли приходите, прийміть Боже благословення, нехай воно вас наповнить справною радостю і супокоєм. Пан з вами. И с Духом Твоим. Похвалите ваши головы на благословение. Бог, який праз мертвых повстание своего одинородного Сына, спаслал вам дар откупления и усыновления, нехай благословить вас и наполнить духовной радостью. Аминь. Откупитель Иисус Христос, який назавсёды одарил вас соправдной свободой, нехай дасть вам уделу вечной спадщине. Аминь. Раскрёст вы из мертвых повстали с Христом у веры, нехай праведное житё вас поеднає зим у небесной айчине. Аминь. Благословение всемогутного Бога, и Отца, и Сына, и Духа Святого, нехай сыйде на вас и достанется назавсёды. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Богу. Святый Архангел Михаил, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласках злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас Богу душною спасіться. Аминь. за наших близьких померлих, за померлую Ірену, а так само за померлую нашу прихожанку Станиславу. Владарка неба устешься, аллилуйя. У воскресил век протканствовал, аллилуйя. Богу за нас молися, аллилуйя. Веселися и радуйся, Панна Мария, аллилуйя. Бог воскрес Пан правдиво, аллилуйя. Молимся, Боже, Ты праз воскрешение Твоего Сына, Пана нашего Иисуса Христа, наполнил свет радостью,
Uczyni prosim, как про заступництво Его Матери Панны Марии, Матери радость вечного життя, прав Христа, Пана нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу теперь и Отцу, и на веки вечные. Добрый Єго наш Пане, Дай им вечность. нехай odpoczywają у покої вічні. Аминь. Спался наш Христос воскрес, аллилуйя, мир и